Рыцар Янка і каралеўна Мілана. Таямнічае каралеўства. Сапраўднае беларускае фэнтэзі о прыгодах дзяцей у таямнічым каралеўстве Сварга. Юныя брат і сястра Янка і Мілана прыязджаюць на летнія вакацыі да бабулі і дзядулю ў вёску. Там, у дзедавай каморы, яны знаходзяць старажытнае люстэрка, упрыгожанае разьбянымі ўзорамі і шляхецкім гербам. Менавіта праз яго яны трапляюць у загадкавае таямнічае каралеўства Сварга, якое нагадвае беларускае сярэднявечча. Да іхняга здзіўлення, усе жывёлы ў тым каралеўстве размаўляюць чалавечую моваю. Больш таго, яны сустракаюць шмат міфічных істот з беларускіх паданняў. Вужалкі, злыдні, гарэзнікі-харцукі сябры ветру і нават волат Вернігара, які мог і валуны варочаць, і горы руйнаваць. Де панавала тое каралеўства такая бяда. Захапіў яго злы чараўнік, які заняў месца караля і пры дапамозе чорных ваўкалакаў і лясных дзікоў трымае ўсіх у спалоху. Але старажытнае паданне кажа, што менавіта гэтым юнакам належыць выратаваць каралеўства ад таго чараўніка і вярнуць каралеўству мір, шчасце і спакой. Яны бяруцца за справу і выпраўляюцца ў небяспечнае падарожжа. Ім належыць прайсці праз страшны чорны лес, у якім валадарыць лясун, і праз топкае балота брыдкага пахніка кадука. Але як толькі тыя пачвары даведваюцца, з якой высакароднай мэтай юнакі выпраўляюцца ў падарожжа, нават ім хочацца дапамагчы. Нашы юныя героі аб'яднаюць вакол сабе просты люд, парэшткі ваяроў і рыцараў, а яшчэ мужных баявых мядзведзяў і дужых бясстрашных зуброў, і нават сапраўднага цмока перавабліваюць на свой бок. А вось ці атрымаецца ім перамагчы злога ведзьмака і даць рады ненавісным чорным ваўкалакам, вы даведаецеся, прачытаўшы гэтую кнігу. Можна сказаць адно: прыгоды і цяжкасці толькі гартуюць і зробяцца звычайных хлопчыка і дзяўчынкі з сапраўдных герояў.